Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым. Слава Ісусу Христу, дарагія слухачы і гледачы канала Радыё Марыя. Я рада вітаць вас у нашым другім выпуску перадачы «Хрысціянскі код». І сёння мы пагутарым з вами пра яшчэ адзін сусветны кінашэдэўр пад назваю «Уцёкі з Шаўшэнка». Гэты фільм-драму 1994 году можна смела аднесці да культавых фільмаў. Асабіста для мяне гэты фільм перажываецца як нешта неверагоднае, тое, што падымае мой дух. Гэта для мяне краевугольны фільм усяго кінамастацтва. Зняў гэтую стужку знакаміты рэжысёр Фрэнк Дарабонт, а сцэнар быў напісаны па аповесці вялікага пісьменніка Стывена Кінга. Сюжэт фільма распавядае пра Энді Дюфрэйна, маладога і таленавітага банкіра, які быў асуджаны, незважаючы на заявы аб невінаватасці за забойства сваёй жонкі ды ейнага каханка. Свае два пажыццёвыя зняволенні ён мае адбываць у турме Шаўшэнк. Кіраўніцтва турмы здзекуецца з вязняў пры дапамозе дысцыпліны і нават Бібліі, а вязні знушаюцца ўжо адзін з аднаго. Але Энді знаходзіць у турме сябра, Рэда, які займаецца кантрабандай рэчаў, неабходных для зняволеных. Энді з часам пачынае працаваць на начальніка турмы, які ў сваю чаргу дазваляе яму збіраць бібліятэку і дапамагаць іншым вучыцца і станавіцца лепшымі. Так праходзіць год за годам. Самая звычайная турэмная руціна. Але, як высвятляецца, у Энді ёсць свой невялікі сакрэт. Я не буду раскрываць усіх падрабязнасцей фільму, каб тым, хто будзе глядзець яго першы раз, было цікава. Калі казаць пра нейкія цікавыя факты, то важна сказаць, што «Уцёкі з Шаўшэнка» ўжо 32 гады запар упэўнена займае лідарскія пазіцыі ў спісах найлепшых фільмаў усіх часоў па выніках галасавання гледачоў. Так, напрыклад, ён займае першае месца ў рэйтынгу 250 найлепшых фільмаў па версіі міжнароднага сайта, прысвечанага кінематографу IMDb. У 2015 годзе Бібліятэка Кангрэсу ЗША абрала «Уцёкі з Шаўшэнка» для захавання ў нацыянальным рэестры фільмаў, палічыўшы яго культурна і гістарычна значымым. Цікавы той факт, што нягледзячы на тое, што сёння гэта культавы фільм, у свой час яго касавыя зборы цярпелі няўдачу, сабраўшы ўсяго $16 мільёнаў падчас першапачатковага паказу. Сярод чыннікаў такога правалу была моцная канкурэнцыя з боку такіх фільмаў, як «Крымінальнае чытво» і «Форэст Гамп», а таксама агульная непапулярнасць турэмных фільмаў і амаль полная адсутнасць жаночых персанажаў. Але пазней фільм стаў адным з самых касавых рэлізаў на відэа, а пасля і на DVD-касетах. Цікава і тое, што «Уцёкі з Шаўшэнка» гэта, напэўна, самы наглядны доказ таго, што меркаванне гледачоў і кінаакадэмікаў супадае далёка не заўсёды. Напрыклад, на «Оскары» гэтай культавай кінастужкі не дасталася аніводнай узнагароды з 16 намінацый. Асабіста для мяне быў асабліва кранальным выступ Моргана Фрымена, бо ён вельмі добра прадэманстраваў, як ягоны персанаж стаў залежным ад жыцця ў сценах турмы, што вельмі часта падобнае і на наша жыццё, калі мы звыкаемся да жыцця ў нашых грахах, у нашых залежнасцях і ў нашых складанасцях. Увогуле, гульня Моргана Фрымена і Тіма Робінса была вельмі выдатнай. Яны ўдвох насычылі персанажаў індывідуальнасцю. Сапраўды, гэта пара актораў стварыла нешта бясспрэчна магутнае і ўзрушальнае. Яны абодва паказалі, што гэта кіно сапраўды пра людзей.
У Шаўшэнка ёсць шмат момантаў, за якія яго ўсе любяць. Можна бясконца гутарыць пра акцёрскую гульню, пра музыку, пра рэжысуру і гэтак далей. Усё гэта насамрэч годныя тэмы для абмеркавання. Аднак нас больш цікавіць хрысціянская сімволіка фільма. Наўмысна ці не, але з самага пачатку і да канца гэты фільм прасякнуты хрысціянскімі сімваламі і тэмамі. Менавіта рэлігійнае тлумачэнне аповесці Кінга, напрыклад, збаўлення, наяўнасць маральнага арыенціра ў карумпаваным свеце, зацікавіла таленавітага Фрэнка Дарабонта, які і выкупіў у Кінга права на экранізацыю Шаўшэнка яшчэ ў 1987 годзе. І фільм сапраўды нагадвае нам аб прыгажосці хрысціянскага апавядання. Уласна, нават арыгінальная назва фільма хутчэй азначае не ўцёкі з Шаўшэнка, але выкупленне з Шаўшэнка. І выкупленне ў духоўным сэнсе, нават хрысціянскае адкупленне. Цікава, што сам Стывен Кінг сказаў, што гэта адна з найлепшых экранізацый яго кнігі. Можна сказаць, што практычна ўсе фільмы Фрэнка Дарабонта аб веры і аб выбары. Рэжысёр увесь час звяртаецца ў сваіх фільмах да гэтых тэмаў, галоўных і вырашальных фактараў чалавечага лёсу. Менавіта вера і выбар вызначае чалавека і робіць яго свабодным. Найбольш пакутлівую апантаннасць пратэстам, фізічным і метафізічным вызваленнем, нягледзячы на любы грэх, подласць і хуліганства, Дарабонт выказаў асабліва ў сваёй драме «Уцёкі з Шаўшэнка». І калі мы ўжо гаворым пра хрысціянскі сімвалізм у фільму, то пачнем з таго, што ў яго ёсць вельмі моцны і хрысціянскі слоган. Слоган гучыць так: «Страх – гэта кайданы, а надзея – гэта свабода». І сапраўды Біблія не раз паказвае нам, што асабліва праз гісторыю ізраільскага народу, што калі мы будзем жыць пад страхам, мы заўсёды будзем жыць у прыгнёце. А калі мы паверым у тую надзею, якую дае сам Пан Бог, то мы будзем вызвалены. Кожны раз, калі я пераглядаю «Уцёкі з Шаўшэнка», я ўзгадваю гэтую жывую надзею, успамінаю і турму майго граху, турму маіх залежнасцей, турму маіх праблем. І таксама я бачу перспектыву свабоды, знойдзеную у маім Збавіцеле Езусе Хрысце. Таксама мы бачым, што фільм транслюе ідэю аб тым, што надзея – гэта міласць, якая дазваляе чалавеку захаваць сваю душу і захаваць сваю годнасць, застаючыся свабодным нават у самых безнадзейных абставінах. Адзін з самых яскравых хрысціянскіх сімвалаў для мяне ў фільме – гэта той ачышчальны лівень, які выступае тут метафарай вызвалення для Энді Дюфрейна. Тут я бачу правобраз хросту і ачышчальнай працы Святога Духа, які адраджае чалавека да новага жыцця. У цэлым, нам варта, канешне, выяўляць асцярожнасць пры трактоўцы багаслоўскіх паралеляў і вобразаў Хрыста ў кінакарцінах. Аднак адназначна варта аддаць належнае тым выпадкам, калі фільм у рэчаіснасці нагадвае нам пра самога Езуса. І варта задумацца, як алегарычнасць адкуплення Энді Дюфрейна адлюстроўвае некаторыя перспектывы і аспекты гісторыі жыцця самога Езуса. Гісторыя Энді Дюфрейна алегарычна адлюстроўвае шлях пакут, адкуплення і уваскрасення. Давайте паглядзім на жыццё Дюфрейна і параўнаем яго з жыццём Езуса Хрыста. Мы бачым, што Энді прыйшоў у свет шаўшэнкаўскай турмы як чужы. Мы ведаем, што і Христос прыйшоў да сваіх
і свае яго не прынялі. І мы таксама бачым дзіўную, нават звышнатуральную здольнасць галоўнага героя захоўваць волю ў гэтых 4 сценах і на краю смерці. Калі вы будете глядзець фільм, вы будете бачыць, што галоўны герой нібыта прысутствуе ў карціне, а часам яго нібыта не бачна. Сапраўды, нібыта ён знаходзіцца вышэй сваіх абставін. Рэд, які неўзабаве становіцца сябрам Энді Дюфрейна, заўважае ў ім незвычайныя паводзіны, а ўся гісторыя апавядаецца ад асобы Рэда, і гэта становіцца яго асабістым сведчаннем аб Энді. Можна ў некаторым сэнсе сказаць, што Рэд з'яўляецца евангелістам Энді. Затым Энді даволі хутка стаў сваім чалавекам сярод сяброў Рэда, і можна гэта параўнаць з тым, як Езус набывае сваіх вучняў. І вось неўзабаве Энді пачынае навучаць Рэда і ўсю яго кампанію. І чаму ж вучыць іх Дюфрейн? А вучыць ён іх таму, што ёсць нешта нашмат лепшае, чым іх змрочнае асяроддзе ў турме. Далей мы бачым, што служэнне Энді, як і служэнне Езуса Хрыста, зняволеным праходзіла вельмі небяспечна. З самага пачатку ён падвергся пераследам з боку злоснага Богза. Падобным да фарысея, дырэктар турмы адмаўляецца ўспрымаць Энді тым, кім ён ёсць насамрэч, і спрабуе яго выкарыстаць ва ўласных цэлях і для ўласнай асабістай выгады. Але нават перад тварам суперніка Энді прадоўжвае вучыць сваіх вучнях здабываць надзею. Навучанне Энді дасягае свайго апагею з часам, калі Рэд чытае ад яго ліст. Надзея – добрая рэч, можа нават самая лепшая, а добрае ніколі не памірае. Энді заключылі ў турму за злачынства, якое ён не ўчыняў. Таксама мы ведаем, тое самае было і з Езусам Хрыстом, што яго асудзілі за тое, чаго ён сапраўды не рабіў. Герой Шаўшэнка не вінаваты, за чаго несправедлівая кара кладзецца на яго яшчэ большым цяжарам, але ён здольны трымаць сябе пад замком, як і на волі, і не збіраецца паміраць, ён не здаецца. І гэтай здольнасці навучаюцца не толькі абраныя, а яна даступная для большасці, хто пажадае гэтага. Калі ж акалічнасці дасягаюць мяжы свайго змрочнага развіцця, Энді як бы памірае, спускаючыся ў глыбіню каналізацыйных труб. Таксама мы памятаем, што Езус у Вялікую суботу таксама спусціўся ў глыбіню зямлі і вызваліў адтуда тых, хто быў у вязніцы ада. І вось ён, перад тым, як уваскрэснуць, на іншым баку, як вольны чалавек, спускаецца ўніз і уваскрэсае на іншай старане турмы. І ўжо пад новым іменем Пітер Стывенс. Затым яго сябар Рэд, дырэктар турмы і ахоўнікі знаходзяць камеру Энді, і яны думаюць знайсці яго там памерлым, але прыйшоўшы туды, яны бачаць, што камера зусім пустая. І ад гэтых слоў ахоўнік нават ускрыкнуў: «Господи Божа!». Відавочная перамога Энді над смерцю зноў дае надзею усім зняволеным турмы Шаўшэнка. І гэта падахвочвае Рэда нарэшце пакаяцца ў сваіх злачынствах перад радай па ўмоўна датэрміновым вызваленні, вынікам чаго і стае яго вызваленне. І гэта вельмі падобна на наша жыццё. Пакуль мы не вызнаем сваіх грахоў, пакуль мы не вызнаем, што мы сапраўды вінаватыя перад людзьмі, перад Богам, перад грамадствам, мы будзем далей знаходзіцца ў турме нашых грахоў. Элис Бойд Реддинг, вы отсидели 40 лет из вашего пожизненного заключения. Как считаете, вы перевоспитались? Перевоспитался ли я? Знаете, я понятия не имею. Что это значит «перевоспитался»? Готовы ли вы вернуться в общество? Я понимаю, сынок. Но для меня это просто слово. Штамп для политиков. Для того мира, из которого вы, такой молодой,
Вам хочется иметь спокойную работу, хорошие костюмы. Вы действительно хотите знать, сожалею ли я о том, что сделал? А сожалеете? Не проходит дня, чтобы я не чувствовал сожаления. Но не потому, что я здесь, и не потому, что вы так думаете. Вспоминаю, каким я был. Молодым, глупым пацаном, который совершил это ужасное преступление. Мне жаль, что я не могу поговорить с ним. Я бы попытался вразумить его, сказать ему, что ждет его в будущем, но я не могу. Этого мальчика уже нет. Остался только этот старик. І у заключнай ужо сцэне мы бачым, як Рэд гуляе каля ціхага акіяна. І ціхі акіян – гэта сапраўды сімвал таго месца, якое не мае памяці, дзе грахі ўжо больш не ўспамінаюцца. Там жа знаходзіцца і сам Энді Дюфрейн. І ён як бы вітае Рэда ў раі, у тым месцы, куды яны абодва стрыміліся. І калі я праглядаў гэтую карціну, я узгадаў сапраўды таго разбойніка, які вісеў на крыжы, і ён спрасіў у Хрыста, каб ён яго ўспамянуў. І Христос яму сказаў: «Будзеш са мною у раі». Таксама ў фільме мы бачым, што ў адрозненне ад Дюфрейна ёсць антыгерой. І гэта начальнік турмы Нортан, які з'яўляецца правобразам і лжэпрарока, і нават, нехта кажа, нават правобразам д'ябла, які выкарыстоўвае рэлігію у сваіх мэтах. Мы бачым, што ён на працяжэнні ўсяго фільма цытуе Біблію, але робіць далей зло, увасабляючы крывадушную мараль. Яго фраза «суд надыдзе хутка» становіцца іранічным прароцтвам яго ўласнага канца, калі яго асабістыя злачынствы раскрыюцца. Таксама важная тэма, якую ўзрушае фільм, гэта тэма сапраўднага сяброўства. Сяброўства мае вырашальнае значэнне для выжывання ў любым месцы, але асабліва ў такім суровым, як турма Шаўшэнка. Сяброўства паміж Энді і Рэдам у Шаўшэнке адна з самых яскравых і знакавых сяброўскіх сувязяў у гісторыі кінематографу. Гэта сяброўства, якое пашырае гарызонты абодвух мужчын і дае ім падставу спадзявацца і займацца нават жыццём, а не змірацца з безвыхадным адчаем у гэтай турме. Сапраўды, сяброўства – гэта ключавая частка адкуплення. І гэты фільм нагадвае нам, што Бог можа выкарыстоўваць нашых добрых сяброў у нашым жыцці, каб асаблівым чынам фармаваць і удасканальваць кожнага з нас. Напрыканцы жадаю нагадаць усім нам: пакуль чалавек жывы, ён можа ўсё змяніць, нават калі знаходзіцца ў такой турме. Нават калі ён матае пажыццёвы тэрмін у страшнай турме Шаўшэнк. Таму гісторыя таго, як цярпенне і смеласць пераадольваюць любыя перашкоды і вядуць герояў сонечнае мястэчка цёплага мора, патрэбна усім людзям у любыя часы гісторыі у любым кутку нашай зямлі. І жадаю вам, калі вы яшчэ не глядзелі гэты кінашэдэўр, не адкладваць гэта, а калі глядзелі, то ёсць добрая нагода паглядзець яго зноў і, магчыма, убачыць штосьці новае і важнае асабіста для сябе. І калі вы будзеце глядзець альбо пераглядаць гэты фільм «Уцёкі з Шаўшэнка», дазвольце, каб гэтая карціна прапаведавала вам. Няхай у гэтай цудоўнай гісторыі збаўлення і адкуплення вы убачыце гісторыю канчатковага адкуплення у васкрослага Езуса Хрыста. А вось гэтая гісторыя сапраўды найвялікшая гісторыя уцёку з турмы усіх часоў. Прыемнага перагляду. Слава Ісусу Христу! Хрысціянскі код.
пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым.